22 лістапада пятніца. Вітаю. Сергей Пацасонны, мае госці ды абмеркаванне істотных тэмаў дня праз відэасувязь. І вось пра што сёння. Ордэр ёсць, затрыманне ў брак, міжнародныя пагадненні ў дзеянні. І ці варта Лукашэнку баяцца Гаагі? Калі Вільня была бел-чырвона-белая, 5 гадоў таму адбылося ўрачыстае перапахаванне парэштак Кастуся Каліноўскага і паўстанцаў, сімвал якога пазбягае дзяржава. Беларускае кіно ідзе да гледача. Фестываль «Бульба-муві» запрашае на паказы ў Варшаве. Чым здзівіць сёлета? Італія, Швейцарыя, Нідерланды ды яшчэ шэраг еўрапейскіх краінаў заявілі, што арыштуюць прэм'ера Ізраілю Беньяміна Нетаньяху, калі той прыедзе да іх. Агулам выдача ордэра міжнародным крымінальным судом на арышт першай асобы гэтай краіны выклікала ў свеце неадназначную рэакцыю. Мы ж прыглядаемся да справы, бо ўсцяж пад пытаннем ордэр для Александра Лукашэнкі. Гэтак у МЗС Францыі заявілі, што будуць рэагаваць на забавязанні рымскага статуту, аднак не ўдакладнілі, ці будзе французская паліцыя арыштоўваць Нетаньяху. Прыкладна такая ж рэакцыя прагучала і з афіцыйнага Лондану. Адметна, што не ўсе краіны, якія падпісалі ў свой час рымскі статут, а гэта значыць і забавязанні выдаваць міжнароднаму крымінальнаму суду ў Гаазе падазраваных у злачынствах, выконваюць яго прадпісанні. Гэтак Манголія не наважылася арыштаваць Владзіміра Пуціна, які наведаў гэтую краіну ў верасні сёлета. Ордэр на ягоны арышт міжнародны крымінальны суд выдаў 17 сакавіка летась. Беларускія дэмакратычныя сілы ўжо не першы месяц прыкладаюць намаганні, каб падобны ордэр выдалі і на Лукашэнку. З гэтаю мэтаю Народнае антыкрызіснае ўпраўленне перадало ў міжнародны крымінальны суд доказы злачынстваў рэжыму, а суседняя Літва звярнулася ў офіс пракурора суда з матэрыяламі, што датычаць злачынстваў супраць чалавечнасці ў дачыненні беларусаў. Намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету, лідар Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка на відэасувязі. Добрый дзень. Добрый день. Спадару Павел, у кантэксце ордэру для прэм'ера Нетаньяху узнікаюць зноў пытанні, чаму гэта мае служыць, калі не ўсе краіны будуць слухаць гэтых міжнародных наказаў. Ну і таксама, як выглядае справа з ордэрам для Александра Лукашэнкі. Адразу вельмі шырокае пытанне. Па-першае, я хацеў бы, адказваючы на гэтыя пытанні у кантэксце сітуацыі ў Ізраілі, у Палестыне, перадусім зыходзіць з юрыдычнай ацэнкі тых дзеянняў, якія прадпрымае офіс пракурора міжнароднага крымінальнага суду, і пазбегнуць нейкіх палітычных ацэнак. Гэта на пачатку, што я хацеў бы падкрэсліць. Другое, і можа нават першае, што самае важнае, тая трагедыя, якая пачалася 7 кастрычніка мінулага года, яна выклікала абсолютную солидарность, я думаю, большасці беларусаў з народам Ізраіля. І мы хотели бы, конечно, выказаць надзею, што тыя вінаватыя ў гэтых злачынствах, у той трагедыі, якая пачалась 7 кастрычніка 2023 года, будуць пакараныя. Адказваючы на першую частку вашага пытання, калі мы кажам, што не ўсе краіны удзельніцы рымскага статута гатовы выконваць рашэнне пракурора міжнароднага крымінальнага суда, ці ставіць гэта пад знак запытання эфектыўнасць міжнароднага крымінальнага суда і дзейнасць гэтага інстытута, я адкажу адназначна не ставіць. Па-другое, я не чуў, мы аналізавалі выказванняў менавіта кіраўнікоў дзяржаў, членаў рымскага статута аб тым, што яны не гатовы выконваць тое рашэнне, якое было прынята пракурорам міжнароднага крымінальнага суда ў адносінах да Нетаньяху і Галанда. Было меркаванне Орбана, кіраўніка Венгрыі, але ён такое самае меркаванне выказваў у адносінах і да Пуціна, калі было вынесена адпаведнае рашэнне. Наколькі я таксама аналізаваў і ў выказваннях прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі Байдена таксама не ставілася пытанне выканання ордэра. Зразумела, што Злучаныя Штаты Амерыкі не з'яўляюцца сябрам міжнароднага крымінальнага суду, але яны даюць калі-нікалі ацэнкі, такіх выказванняў не было. Таму
Таму мы ведаем, што абсалютная большасць лідараў краінаў, членаў рымскага статута, яны якраз таки выказваюць заўсёды прыхільнасць выконваць абавязательствы, якія накладзены на іх у рамках МКС. А што тычыцца Александра Лукашэнкі, то можа ён спаць спакойна ці не, бо тут у кантэксце таксама тых выбараў альбо псеўдавыбараў і выбарчай гульні, у якую ён гуляе, канешне ж, ён патрабуе міжнароднага прызнання, а тут вісіць над ім гэты ордэр, які зусім яму не пасуе. Ну, гэта таксама две розныя, але могуць быць дапаўняючыя задачы. З аднаго боку, прызнанне і непрызнанне не залежыць ад выдачы ці не выдачы ордэра міжнароднага крымінальнага суду. Непрызнанне ўжо адбылося ў 2020 годзе, і гэта з'яўляецца галоўнай паставай таго, што ён узурпаваў сілы і ўладу і не мае права прымаць нейкія юрыдычныя рашэнні ўкраіны, не мае права прымаць удзел у выбарах. Мы можам вярнуцца да зменаў Канстытуцыі яшчэ ў 90-е, калі ён фактычна сфальсіфікаваў рэферэндум, парушыў адпаведныя заканадаўства і узурпаваў уладу яшчэ з гэтага часу. Але мы можам таксама браць за падставу і так, як арганізаваны так званы выбарчы працэс сёння, калі няма магчымасці зарэгістравацца альтэрнатыўным кандыдатам, калі няма незалежных сродкаў масавай інфармацыі ў Беларусі, калі няма апазіцыйных партый, усе ліквідаваны, калі ліквідаваны больш за 50% пазадзяржаўных арганізацый у Беларусі, калі ў турмах тысячы палітзняволеных, калі атмасфера страху і тэрору, калі затрымліваюць людзей штодня і прысуды штодня, пра якія выбары можам казаць. Так што гэта з'яўляецца нават эти два аргумента, нават апошні з тых, якія прывёў асновай. Але у так званай выбарчым цыкле той выбарчай кампаніі, якую распачаў узурпатар Лукашенко, для нас вельмі важна фокусаваць увагу, што бандыт ідзе да ўлады зноў у Беларусі. Бандыт зноў хоча захаваць і функцыянальна кантраляваць нашу краіну. Той чалавек, зразумела, што суд прымае рашэнне, з'яўляецца ли асоба вінаватая, але мы, я думаю, маем тут агульнаграмадскую згоду, што чалавек здзейсніў такую колькасць злачынстваў, што тут это уже з пункту гледжання грамадскай ацэнкі. Ці пракурор таксама будзе згодны з намі, бо мы там можам пагаджацца, але без санкцый і без ордэру гэта згода будзе толькі згодай. Я хацеў бы сказаць, што кантэкст гэтай сітуацыі з Ізраілем ніякім чынам не паўплывае на нашу адвакацыю пытання прыцягнення да адказнасці Лукашэнкі і яго памагатых за злачынствы супраць чалавечнасці, якія ён здзейсніў у адносінах да беларускага народа. Мы ведаем гэта з вами справу перададзеная Літвой. Зараз мы займаемся адвакацыяй таго, каб іншыя краіны рэфераламі падтрымалі зварот Літвы. Таксама была апублікавана не так даўно заява буйных міжнародных праваабарончых арганізацый, FIDH, Вясна, нарвежскі Хельсінскі камітэт і іншыя, якія, па-першае, заклікалі ўсе краіны падтрымаць зварот Літвы, яны звярнуліся да ўрадаў, а па-другое, выказалі гатоўнасць збіраць доказы. Таму для нас зараз, вось таксама як для каманды, для ўсіх нашых партнёраў з'яўляецца вельмі важным адвакатаваць іншыя краіны. Раз, і гэта титанічная штодзённая праца з пасольствамі, з МЗС. Вось недавно была сустрэча спадарні Ціхановскай з міністрам замежных спраў Эстоніі. Мы размаўлялі тут з паслом Эстоніі. Тое самае адбываецца з Латвіяй. А другое, гэта перадаваць доказы. Гэта збіраць яшчэ больш ад тых, што ўжо перададзены ў офіс прокурора, і перадаваць. Бо такая працэдура ўжо адчынена. Такога ніколі не было. І другая падстава – гэта злачынствы ваенныя. Злачынствы звязаны з незаконным вывозам украінскіх дзяцей. Важна, што да нас далучыліся праваабарончыя арганізацыі Украіны і ўжо пачынаюць таксама лабаваць гэтае пытанне. Так што тут трэба ставіць пытанне па двух кірунках адказнасці. Я спадзяюся, што ўсё ж такі нарэшце свет возьмецца за рукі, за голову і створыць трыбунал па факту агрэсіі. А там ужо Лукашэнкі дарога толькі адна да адказнасці. Так што мы не спыняем сваю працу. Гэта не ўплывае на наш дзень. Гэта ўсё ў будучым, але сёння ўзнікае такі крышку дысананс. Пакуль мы змагаемся за ордар хаця б, я ўжо не гавару пра тое, каб выканаць гэты ордар, пакуль чакаем на яго, беларусаў затрымліваюць у розных краінах, і справа Васіля Верамейчыка апошнімі днямі гучыць вельмі выразна ў гэтым кантэксце. Ці у вас таксама не ўзнікае тут дысанансу, што рэжым пачуваецца спакойна, а мы не, і што з гэтым рабіць?
Ну, мы разумеем з вами, што, на жаль, ёсць сітуацыі, калі нашы беларусы знаходзяцца ў тых краінах, якія падтрымліваюць камунікацыю з рэжымам Лукашэнкі і выконваюць тыя абавязацельствы, якія яны падпісалі на міждзяржаўным ці на міжурадавым ці на міжміністэрскім узроўні. І гэта, на жаль, з'яўляецца такім прыкладам негатыўным, калі В'етнам выканаў гэтыя абавязацельствы перад рэжымам Лукашэнкі. Мы не можам з вами спыніць дзеянне гэтага юрыдычнага дакумента. Але перад гэтым Верамейчыка выкінула Літва, і перад гэтым Верамейчыка выкінула Украіна. Гэта краіны, з якімі супрацоўнічаюць дэмакратычныя сілы. Ну вось тут пытанне перадусім да украінскіх партнёраў, бо беларус пайшоў ваяваць, зразумела, перадусім за Украіну, але і за Беларусь. Да, мы заўсёды кажам пра нашых герояў, якія змагаюцца ў Украіне. Чаму гэтае рашэнне было прынята? Мы з вами не маем інфармацыі на сённяшні дзень, якія былі падставы прыняцця гэтага рашэння украінскім бокам. Але для нас вельмі важна звяртаць гэтую увагу украінскіх партнёраў. Для нас вельмі важна звяртаць увагу літоўскіх партнёраў, усіх партнёраў у Еўрапейскім Саюзе, таму што нашы добраахвотнікі вяртаюцца з вайны і хочуць легалізавацца ў краінах Еўрапейскага Саюза. Мы ведаем гэтую праблему, і неаднойчы я ее ставіў, ну, не перад літоўскімі уладамі, скажу, перад уладамі іншых еўрапейскіх краін. Галоўнае, пра што кажуць партнёры ў гэтай сітуацыі: па-першае, кожная справа носіць індывідуальны характар, па-другое, няма абагульнення, а па-другое, яны разглядаюць гэта з пункту гледжання нацыянальнай бяспекі. Дзякуй вам за гэты каментар. Павел Латушка, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету, лідар народнага антыкрызіснага ўправлення на відэасувязі. Дзякуй. Всего доброго. Тысячы бел-чырвона-белых сцягоў, гонар за айчыну і нацыянальная памяць, якую немагчыма сцерці. 5 гадоў таму у гэты дзень у Вільні урачыста перапахавалі парэшткі Кастуся Каліноўскага, а таксама ягоных паплечнікаў па паўстанню 1863-64 гадоў. Белсат вёў адмысловую трансляцыю з гэтай нагоды. А я быў выпускаючым рэдактарам таго 8-гадзіннага жывога эфіру. Небывалыя эмоцыі. Узгадаем разам, як гэта было. Гора Гедамінаўса, сімвал Вільні, 2 гады таму адкрыла нам сваю таямніцу. Нарэшце, скрытыя цягам 150 гадоў парэшткі герояў паўстання былі аднойдзены і сёння з пашанай пераносяцца на месца вечнага спачынку на могілкі Росы ў Вільні. Пакажам вам, што цяпер адбываецца на катэдральным пляцы. Пачынаецца урачысты вынас трунаў з целамі. А на відэасувязі спадарства вядоўца таго самага эфіру на Белсаце, які цягнуўся амаль 8 гадзінаў, і рэжысёрка фільму «Каліноўскі» Ольга Швед. Вітаю. Так, прывітанне сабе. Воля, заўсёды з цеплынёю згадваем той марозны дзень, які нас нейкай такой асаблівай энергіяй ахінуў, атуліў у Вільні. Так, дакладна, прайшло ўжо шмат гадоў. Я кожны раз, калі бачу фотаздымкі з таго часу, мне здаецца, што гэта было вось-вось толькі што, таму што эмоцыі вельмі усцяж жывыя. Гэта было нешта надзвычайнае і непаўторнае. Так развітацца з нашымі героямі, гэта было, канешне, вельмі эмацыйная падзея і вельмі істотная. Чаму усцяж тэма Каліноўскага, постаць Каліноўскага такая непажаданая для рэжыму? І тады, і цяпер яшчэ больш? Ну, напэўна, таму што, як ні дзіўна, з тых часоў нічога не змянілася.
Імперыя расійская ўсця ж тая ж самая імперыя, нягледзячы на тое, як яе назваць, сутнасць у яе не мяняецца, рэпрэсіўныя метады ў яе не мяняецца, нянавісць да іншых народаў, іх тоеснасці і адрозненняў не мяняецца, таму, на жаль, сітуацыя ўсця ж тая ж самая. І я калі працавала над фільмам пра Кастуся Каліноўскага, я шчыра скажу, была пад вялікім уражаннем, што ажно настолькі нічога не мяняецца. То бок там была і інфармацыйная вайна, і прапаганда, і фізічнае знішчэнне, і маніпуляцыі, хлусня, і тыя ж самыя метады допытаў, і арышты родных. Мы памятаем, што нявесту Каліноўскага таксама затрымалі, каб на яго ціснуць. І яна сядзела проста насупраць месца, у якім ён знаходзіўся, і ён меў гэтага свядомасць, такім чынам на яго намагаліся ціснуць. То бок, не мяняецца абсалютна нічога, на жаль. То бок, па сутнасці, гэта постаць можа нам і блізкая яшчэ таму, што кропка не пастаўленая ў гэтым змаганні. Безумоўна, мы ўсця ж змагаемся за тыя ж самыя вартасці, так? Асабліва цяпер, калі ідзе вайна і сітуацыя вельмі непэўная, калі Беларусь усё больш і больш губляе, я маю на ўвазе афіцыйная Беларусь, уплыў на Штокольвічы, і гэтае змаганне за радзіму, за тое, каб быць беларусамі, за тое, каб мець сваю культуру, мець сваю літаратуру, мець сваю мову, яна настолькі ж актуальная, як была ў часы Каліноўскага. Гэта, канешне, жудасна нават прамаўляць, што прайшло столькі гадоў, а мы ўсця ж не можам вырашыць гэтыя праблемы. Калі ты глядзіш на постаць Каліноўскага і займалася вельмі глыбінна гэтай постаццю, дзе ягонае месца ў нацыянальнай гісторыі ёсць, дзе павінна быць? Тут як бы ёсць два розных элемента. Адна гэта сапраўдная гісторыя, то бок гэта тое, што сапраўды апісвае гісторыю беларусаў, і там, безумоўна, Кастусь Каліноўскі адзін з галоўных герояў, адзін з асобаў, які вызначыў нашы вартасці, наш шлях, паказаў прыклад, як трэба змагацца, як трэба ісці да канца, таму што тут трэба нагадаць, што ў Каліноўскага быў таксама шанец з'ехаць за мяжу, яму прапаноўвалі, яго была такая магчымасць, шэраг яго паплечнікаў з'ехалі. Ён свядома пайшоў на смяротнае пакаранне, ён ведаў, што гэта такім чынам скончыцца, для яго гэта было прынцыпова. І я думаю, таксама, каб паказаць між іншага нам, нашчадкам, тым, якія будуць далей працягваць ягоную справу, што яно таго вартае, што нават варта аддаць жыццё, каб перамагчы. І зноўку ж тут працяг як бы паслядоўнікі чарговыя Каліноўскага, гэта, канешне ж, таксама полк Каліноўскага, які аддае сваё жыццё таксама і за вольную Беларусь, і таму, між іншага, так актыўна змагаюцца і з імём Каліноўскага, таму што яно вельмі моцна пераклікаецца з гэтымі змагарамі, а яны проста так пераемнікі таго, што рабіў ён. Вельмі сімвалічна атрымліваецца, бо ваяры-каліноўцы таксама тое, што ты кажаш, гатовы ісці да канца. Яны ідуць да канца. На жаль, страты таксама ёсць, мы не пра ўсіх ведаем. Тут таксама жудасна, што мы нават імёны нашых герояў не ўсіх можам ведаць, таму што тады іхныя блізкія сутыкнуцца з рэпрэсіямі ў краіне, то бок чалавек аддаў сваё жыццё, і нават ніхто не можа пра яго ведаць. Гэта, дарэчы, зноўку ж падобна да паўстанцаў Каліноўскага, таму што мы памятаем, што ўсе гэтыя гады ніхто не ведаў, дзе яны былі пахаваны, іх проста закопвалі, каб ніхто не ведаў, дзе яны знаходзяцца, каб усе забылі іхныя імёны, і каб яны проста зніклі з нашай памяці, з нашай гісторыі. Аднак, як мы бачым, все ж такі, гісторыя перамагае, так? Все роўна, вось нават праз столькі гадоў знайшлі парэшткі паўстанцаў, знайшлі Кастуся Каліноўскага, і сапраўды іх пахавалі вельмі годна, як сапраўдных герояў.
І гэта таксама вельмі сімвалічна было, таму што гэта такі знак для ўсіх, што б вы з намі цяпер не рабілі, дзе б вы нас не закопвалі, не сажалі ў турмы, не пазбаўлялі сустрэчаў з роднымі і ізалявалі максімальна. Незалежна ад таго, калі гэта надыдзе, але гэта надыдзе, і гэтыя імёны будуць гучна гучаць, іх будуць все ведаць, і яны будуць упісаныя ў гэты спіс герояў Беларусі. Дзякую, Воля, за гэтую размову і дзякую за фільм, бо гэта таксама даследаванне, якое гаспадарства, зрэшты, можна з лёгкасцю знайсці на Ютубе. Фільм «Каліноўскі», Ольгі Швед. Шукайце, а таксама, калі тыя, хто быў у Вільні, альбо тыя, хто не быў у Вільні, можна з лёгкасцю таксама знайсці наш той 8-гадзінны эфір і ўзгадаць той дзень 5 гадоў таму. Ольга Швед, дзякуй за гэтую размову. Дзякуй вялікі. І нагадваю гаспадарству пра QR-код, які вы бачыце на вашых экранах. Гэта наўпроставы шлях на наш тэлеграм-канал. Дастаткова ўсяго толькі навесці камеру вашага смартфона на яго. Яшчэ больш навінаў, відэа, аналітыкі. Чытайце і нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Але ўсё гэта пры адной мове мусіць быць бяспечна для вас. Калі гэта паўторыцца, адключым увогуле. Дыктатар наведаў Менскі лінгвістычны універсітэт, ды ўзгадаў падзеі жніўня 2020-го. Тады падчас пратэстаў у краіне назіраліся сур'ёзныя праблемы з інтэрнэтам цягам некалькіх дзён. Цяпер Лукашенка пагражае паўтарыць такую практыку. Іншая навіны з Беларусі і свету у аглядзе. Народным депутатам Украины рекомендовали не приезжать ва ўрадавы квартал праз пагрозу абстрэлу цэнтру Киева. У выніку паседжання, прызначанае на сёння ў Верховнай Радзе, скасавалі. У сваю чаргу прэзідэнт Украины Владимир Зеленскі адзначыў, учорашні абстрэл Дняпра міжкантынентальную балістычную ракетаю гэта правяранне на трываласць міжнароднай супольнасці. Напярэдадні Владимир Путин заявіў, што ўдар стаўся адказам на дазвол Украіне з боку Белага дому наносіць удары ў глыб Расіі. Міністэрства ўнутраных справаў Літвы папрасіла дэпартамент дзяржаўнай бяспекі патлумачыць, чаму былому байцу палка Каліноўскага Васілю Верамейчуку адмовілі ў дазволе на жыхарства. У дэпартаменце заявілі, што пастанова была законная, а спроба апублічыць гэтую гісторыю – гэта інфармацыйная аперацыя супраць Літвы. Сёння беларускія актывісты зладзілі акцыю падтрымання экстрадаванага з В'етнаму ў Беларусь Васіля Верамейчука каля офісу Еўрапейскай камісіі ў Вільні. У Менскім гарадскім судзе распачаўся працэс над кіраўніком з ліквідаванай уладамі партыі «Зялёныя». Дзмітрыю Кучуку закідваюць адразу некалькі крымінальных артыкулаў, сярод якіх заклікі да санкцыяў і ўдзел у пратэстах. Палітыку пагражае да 12 гадоў зняволення. Кучука арыштавалі неўзабаве пасля таго, як ён заявіў пра жаданне стаць дэпутатам гэтак званай палаты прадстаўнікоў. Затрымалі палітыка 16 лютага ў Менску каля расійскай амбасады, куды Кучук прыйшоў ушанаваць памяць Алексея Навальнага. Белавія распрадае квіткі цягам 3 дзён, сёння і да нядзелі ўключна. Квіткі можна будзе набыць з 50% зніжкаю. Яна, што праўда, не распаўсюджваюцца на таксы і зборы. Перыяд падарожжаў да 29 сакавіка ўключна. Паводле акцыі можна будзе злётаць у Стамбул, Тбілісі ды іншыя гарады. У Варшаве рушыў фестываль беларускага кіно «Бульбамуві». Адкрывае імпрэзу дакументальны фільм Александра Міхалковіча і Ганны Бадзякі «Радзіма». Тэма «Дзедаўшчына і гвалт» у беларускім войску. А ўжо заўтра гледачы пабачаць мастацкую стужку Мары Тамковіч «Пад шэрым небам». Гісторыю кахання журналістаў Кацярыны Андрэевай і Ігара Ільяша. Каця была ў няволі на момант здымкаў. Ігар апынуўся за кратамі ўжо пасля прэм'еры стужкі і сёння быў прызнаны палітычным вязням. Перад імпрэзай мы паразмаўлялі з арганізатарам кінафестывалю Янушам Гаўрылюком. Пару месяцаў таму, калі мы пачыналі толькі думаць пра 10-й фестываль, my wtedy wyraszyli prosto, że to trzeba czasu, że jakby odchodzić od takiej boż-biał, czerwona-białej symboliki, jaka była później 3 lata, no bo te czasy, że przeszli, tak, skażem, i protestna tematyka filmów, i taki
jeszcze no, nastroj, jaki dawał nadzieję niejku, tak? I następna rzecz, szmat ludzi kazała, że to prosta usił, że stomleny ja filmami про протесty, про ty увесь сум, jaki jakby związany z Białorusią prosta i tak naprawdę, że to jakby no, że nie ma takiego wielkiego sensu, tam my wyraszyli w tym rodzie zrobić, bo już taki скажем так, мастацкий фестиваль. Ну, але атрымалася гэта, так шчыра кажучы, толькі ў графічным афармленні, таму што фільмы, якія будзем паказваць, ну, яны таксама надалей звязаныя з гэтым усім, што адбываецца ў Беларусі і з гэтымі паслядоўнасцямі. Ну, увесь час jakby гэтай паслядоўнасці tego, że to odbyło się w 2020 roku, one wiesz czas istnieją, no, na przykład no, i w temie konkursnych filmów to pojawia się na przykład sum za krainą, jaką szmatę migrantów straciła. No i to pojawia się między innymi w filmach, tak? Tam my zbiegczy tylko u mastactwa, abstrakcję, surrealizm, do końca nie możemy. Ciapier mała filmał, a nawet kiedy jany powstawić, to nie zawsze my możemy pokazać na naszym festiwalu Bulbamowi, tam już to, no, jednak ludzie, jak ja zostają w Białorusi, no, w tym rodzie zaczynają bajaca pokazywać filmy na Bulbamowi. Ja nie wiem, może to związane z tym, że to u studzieni tego rodu Sutu Pińsku przyznał nasz fanpage na Facebooku ekstremistkim na przykład, tak? Temu, no, takie czasy, a filma i tak joś krychu na szczęście, bo jak ty wskazałaś, to Pod szerem nieba, no, to polski film, ale białoruskie reżyserki i na temu, no, współczesną dla Białorusi, tak? I tak samo bliską dla Bielsata, tam to i on rozkazuje про сапраўдную historię bielsatowskich żurnalistach, tak? Film, jaki miał premierę w New Yorku, otrzymał pryz na najbolszym polskim festiwalu igrawych filmów. No to taka najbolsza produkcja, ale jest tak samo i inne, bardzo ciekawe, jak na przykład nowy film Pawła Możara, Niepożądane swojactwo. Paweł Mażar to białoruski reżyser, jaki szmat lat żył w Bernie i on 3 lata temu zrobił taki film Handbook про metody pracy białoruskich siłowików po 20 latach. Film był pokazywany na wielkim festiwalu Berlinale, a sztuczka z tego roku była pokazywana w studiu tak samo w sekcji short na Berlinale. No i my pokażemy pierwszy ten film u Polsce. To nieprosty film. Paweł, autor filmu, kazał mnie, że on bardzo chciał udzielniczać u rozmowie po filmu. Na żal sam nie przyjedzie, ale będzie online, tam już to ma pracę. Ale on bardzo kazał, że bardzo chciał być na rozmowie, tam już to u Bernie, kiedy pokazywał swój film, szmat Białorusów, miała do jego pretensji za ten film, tam już to on tam rozkazuje tak samo про białoruską odkazność za uwarwanie Rosji w Ukrainie. Дзякуй за час разам. Гэта быў Белсатзум. Для вас працаваў Сергей Падсасонны. Добрага вечара і выходных. Да сустрэчы.